Сям'ю мінскага бізнесмена Геннадія Саўрыцкага, яго самого, жонку Ірыну і дачку Віялету кінулі за краты на 5 гадоў кожнага паводле артыкула аб распальванні сацыяльнай варожасці. Нагодай стаў відэаролік, запісаны летам 2020 года. У ім сям'я звярталася да сілавікоў з просьбай не збіваць і не запалохваць людзей. «Хто дае вам загады збіваць свой народ?» – казала ў роліку 23-гадовая Віялета. На відэо яны паказвалі сімвал сэрца, а цяпер усе трое за кратамі і ў спісах тэрарыстаў. Следства сцвярджае, што ролік фарміраваў негатыўны вобраз супрацоўнікаў міліцыі і заклікаў да супраціву. Фактычна сям'ю кінулі за краты за антыгвалтоўную пазіцыю і маральную рэакцыю на падзеі 2020 года. Маці і дачка цяпер у гомельскай жаночай калоніі нумар 4, бацька у магілёўскай калоніі нумар 15. У сучаснай Беларусі працягваюць караць не за дзеянні, а за чалавечнасць, дзе нават сэрца на відэа стала доказам экстрэмізму. Свабоду Ірыне, Геннадзю і Віялеце Саўрыцкім. Свабоду ўсім палітвязням.